Вітанкі! Пакуль я думаю, як зрабіць наступны паўнавартасны выпуск тэхнаблогіі, неяк не хочацца пакідаць вас без кантэнту зусім. Таму спецыяльна для вас я прыдумаў новую рубрыку. У ёй я буду займацца больш практычнымі штукамі з тым абсталяваннем, што ў мяне ўжо ёсць. Назову яе, скажам, тэхнаблогіі практик, і час ад часу буду выпускаць усялякія цікавосткі. І самае галоўнае асабіста для мяне, я яе буду выпускаць на такім, скажем, лайце, без усялякіх анімацый, з мінімальным монтажом. Таму, магчыма, яны нават будуць выходзіць нашмат часцей, чым звычайныя ролікі. І пачну я прямо зараз. Вітаю на тэхнаблогіях! Гэта Samsung S24 FE. Я хаджу з ім ужо больш за паўгады, і ён мне вельмі падабаецца. Ва ўсіх сцэнарыях, у якіх я яго выкарыстоўваю, ён адпрацоўвае максімальна цудоўна. На яго я зняў некалькі апошніх тыкітокаў, і калі ў вас ёсць вочы, вы увогуле можаце заўважыць, наколькі якасць карцінкі палепшылася у гэтых тыкітоках. Па сутнасці, гэты смартфон з'яўляецца, скажем так, аблегчанай версіяй паўнавартаснага S24. Таму па сутнасці усе флагманскія функцыі у яго ёсць. А у флагманаў Samsung ёсць такая даволі цікавая функцыя, пра якую я распавядаў у сваім мінулым відосе. Гэтая функцыя называецца Samsung DeX. Гэтая функцыя пераўтварае інтэрфейс вашага Samsung на інтэрфейс ПК з курсорам, з вокнамі і з іншымі штукамі, нечым падобнымі на паўнавартасную вінду, напрыклад. Ну і вашыя мабільныя праграмы, яны таксама будуць адлюстроўвацца у вялізных вокнах, тыя ж тыкітокі, твіттеры, трэцы, што заўгодна. І вось больш за паўгады я хацеў гэты рэжым памацаць. Я ведаў, што ён існуе, але неяк рукі не дахадзілі, і вось яны толькі зараз і дайшлі. Дзеля гэтага я набыў сабе вялізны USB-хаб з інтэрфейсам HDMI і з іншымі інтэрфейсамі. Апроч раздыма HDMI і пары раздымаў USB, тут яшчэ ёсць раздым Ethernet і парышку раздымаў для карт памяці. І вось я вырашыў зрабіць з гэтым смартфонам адзін невялічкі эксперымент. Падчас эксперымента я прыбяру са стола сістэмны блок і іншыя рэчы, якія будуць перашкаджаць. Апроч падсвета на стале застануцца толькі манітор, клавіатура, мышка, USB-хаб і непасрэдна сам смартфон. Эксперымент будзе заключацца ў наступным. Цэлую гадзіну я буду карыстацца рэжымам Samsung DeX. За гэтую гадзіну я планую высветліць тры рэчы. Першае, наколькі шмат батарэі будзе есці гэты рэжым. Другое, наколькі смартфон пасля яго нагрэецца. І трэцяе, ці не будзе ён увогуле тармазіць. Я буду карыстацца трыма праграмамі адначасова. VPS для напісання тэксту, Google Chrome для пошуку інфармацыі і яшчэ на фоне можна ютубчык уключыць. Клавіатура і мышка будуць падключацца праз USB-хаб, інтэрнэт будзе выкарыстоўвацца праз Wi-Fi, а нейкія іншыя прылады я падключаць не збіраюся. Я зарадзіў тэлефон на 100%, таму мы можам пачынаць.
Што ж, гадзіна прайшла, па выніках у нас ён разрадзіўся з соткі, ну нават 99% там было, пакуль я там падключаў, нават 98 было. І вось ён апусціўся да 84%. Быццам не так і шмат ён адпрацаваў. Тут спачатку адразу ж было, калі я запускаў CPU-Z, там было спачатку 10 40 градусаў. Вось. Калі яго, па адчуваннях я яго трымаю, і увогуле я не адчуваю нагрэва зусім. Напэўна, гэта не такія складаныя праграмы, каб усё так трымалася, што ён пераграваўся, але тым не меней. Усё дагэтуль адбываецца, ўсё працуе, і што самае галоўнае, нічога не падвісала. З другога, канешне, зразумела, што напэўна, яно і не будзе падвісаць, гэта табе не CapCut, але тым не меней, 3 праграмы працуе, і ўсё цудоўна адпрацоўвае. І гэта крута. Падчас прагляду гэтага відэа у вас магло ўзнікнуць пытанне, якое, напэўна, вісела ўвесь гэты час у паветры. Гэты рэжым, ён навошта? Тэарэтычна вы можаце скарыстацца гэтым рэжымам, калі ў вас пад рукой няма камп'ютара, але пры гэтым вы знаходзіцеся ў месцы, дзе вам могуць выдаць манітор і перыферыю. Можна альбо падключыць манітор праз провад і перыферыю, альбо скарыстацца бесправадной версіяй Samsung DeX. Вы можаце вывесці карцінку, напрыклад, на тэлевізор і скарыстацца бесправаднымі мышкамі і клавіатурай. Але гэта такі абавязковы базавы мінімум. І як я і казаў у мінулым відэа, не ў кожным месцы гэта ўсё ёсць, і гэта ўсё будуць табе выдаваць. Дзякуй мне з мінулага, не трэба будзе паўтарацца. У Менску з гэтым сітуацыя яшчэ горш. Месцаў, дзе табе выдадуць манітор і перыферыю, ды хаця б манітор папросту няма, разумееце? Я звязваўся з рознымі каворкінгамі, я звязваўся з рознымі камп'ютарнымі клубамі, і яны казалі: а фіг табе, не дадзім табе нічога, трымай камп'ютар у зборцы, навошта табе гэты там бессістэмніка, манітор, клавіатура і мышка, што ты з гэтым будзеш рабіць? Таму, калі шчыра, я сам не ведаю, навошта гэтая функцыя. Напэўна, у карэйцаў ёсць такія месцы, дзе там табе могуць зноў жа выдаць манітор, там клавіатуру і мышку, але у нас такіх месцаў няма. Напэўна, на планшетах ёсць нейкі больш-менш сэнс, таму што яны даволі вялізныя, і да іх падключыць клавіатуру і мышку, і будзе нармалёва сапраўды паўнавартасны манітор. І нават без гэтага, без адлюстравання на нейкі іншы манітор, на тэлевізор, ці можна проста падключыць нейкі там спецыяльны чахол і выкарыстоўваць гэты планшет у якасці ноутбука. А так, на маю думку, напэўна, у нашых краях гэта функцыя спатрэбіцца ў спрэчках паміж яблафонамі і андраедамі. У кшталту: вось, глядзі, ёсць тебе такая функцыя, а? Ёсць такая функцыя? Няма. Усё, гаўно вашае гэтае яблафоны, зразумела. Хаця, ведаеце, пасля выпуску MacBook Neo усе зразумелі, што Apple увогуле маглі зрабіць такую функцыю, проста не хацелі. Яны, хлопчыкі, спасобныя, разумныя, проста не хацелі. Леніцца, лянота ў іх. Тым не меней, спадзяюся, што вам спадабалася памарнаваць крыху гэты час са мной. Мне так увогуле спадабалася, таму чакайце новых эксперыментаў. Я іх буду рабіць, не ведаю, наколькі хутка яны выйдуць, але, напэўна, будуць. Таму вялікі дзякуй за ўвагу. Напэўна, яшчэ ўбачымся тут, на тэхнаблогіях.